Каля 4000 майстроў народнай творчасці сёння налічваецца на Брэшчыне. 22 носяць ганаровае званне народнага майстра. Гэты спіс папоўніла Наталя Кулецкая, якая захоўвае і адраджае старадаўняе мастацтва выразання ажурных карцін з паперы. Свой шлях у свет дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва яна пачынала з саломкі, пазней захапілася выцінанкай. І вось амаль 20 гадоў нажніцы і папера галоўныя інструменты. Але ў гэты дзень замест іх у руках кветкі і ўзнагароды. Наталья Михайловна самая активная участница наших выставок, не только районных. Она ни одни областные дожинки не обходятся без работ Натальи Михайловны. Яе работы папяровыя, таму недаўгавечныя, але ў гэтым на першы погляд недахопе яна знаходзіць станоўчы бок. Калекцыі вымушана пастаянна аднаўляць. Аб'ёмныя выцінанкі, народныя танцы, карціны Косаўскі палац і Брэсцкі вакзал, абразы, фіранкі, нават інсталяцыі на сцэне. На стварэнне ўласнай калекцыі спатрэбіўся не адзін год. Россып ажурных элементаў, багацце вобразаў і мудрагелістае афарбленне твораў. Збытаць выцінанку Наталі Кулецкай з творамі іншых майстроў немагчыма. Традыцыйная выцінанка, яна больш сціплая. Яна выкарыстоўвалася калісьці як даступны элемент дэкора сялянскай хаты. А зараз у работах Марыі Михайловны мы бачым, што выцінанка становіцца адметным упрыгожваннем сучаснага інтэр'ера. Падача яе работ заставляе разважаць на тэму аб тым, што як добрае традыцыйнае мастацтва мець у сучасным асяроддзі. Работа «Тры дрэўцы на матуліным двары» – прыклад інтуітыўнай выцінанкі, калі ўзор выразаецца без папярэдняй прарысоўкі. У нашай сям'і у матулі 3 дзяцей, 2 дачкі і сын. Таму неяк так хацелася, паколькі гэта дрэва жыцця, хацелася перадаць вось гэту атмасферу дзяцінства і роднага мястэчка, такога нашого аб'яднання нашай сям'і. Папяровыя какошнікі з рушнікамі таксама распрацоўка народнага майстра. Вырезали разные вытинанки, там зверьков, цветочки. Она мне нравится, потому что она сделана в своем личном стиле, со своими особенными узорами. Новы статус цягне за сабой адпаведны ўзровень майстэрства, упэўнена Наталя Кулецкая. А яшчэ гэта дадатковы стымул паспрабаваць сябе ў нечым новым. Так яна даўно марыць засвоіць ткацтва. Але гэта пакуль толькі ў планах. З'ена Мішчук, Сергій Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».